Маштаб, які бачны здалёк. Новы комплекс у папаратным агра – сучасны стандарт жывёлагадоўлі. Праект разлічаны на ўтрыманне каля 750 жывёл. Кожны метр прадуманы да дробязяў. Жыццё ў гэтым аграпалацы закіпела яшчэ да афіцыйнага адкрыцця. Вытворчасць не церпіць паўз. І вось аб'ект урачыста ўвялі ў строй. Новоселье ў такіх маштабах не даруе мітусні. Камплектацыя аб'екта ідзе ў рытме плюс 50. Менавіта столькі новых кароў прапісваецца тут штомесяц. Аншах чакаецца праз год і 7 месяцаў. Такі тэрмін закладзены ў дарожную карту. Гэты час патрэбны, каб сфарміраваць ідэальны статак і выйсці на рэкордныя паказчыкі. Сегодня мы видим, что в цехе раздоя мы сегодня на одну корову мы доим 27,8 литров, но уже в основном в цеху производства молока мы уже после 100 дней мы сохранили объем производства, даже увеличили добавлено. Сегодня получается 29,8 литров на одну корову. Сорт экстра, конечно же. Сроки окупаемости данного объекта по бизнес-плану 15 лет. Но опять же, учитывая то, что мы должны как бы раньше окупиться, да, и выйти уже на самоокупаемость, то мы планируем снизить это до 11-12 лет. Хочаш хуткай акупнасці, беражы статак і трымай планку якасці. У гэтай аграрнай задачы шмат зменных, але падмурак заўсёды адзін – якасная кармавая база. У папаратным агра гэта разумеюць літаральна. Кожны кілаграм корму павінен працаваць на здароўе жывёлы і якасць прадукту. У канчатковым выніку менавіта ад таго, што сёння ў рацыёне ў буронак залежыць, наколькі хутка праект верне ўкладзеныя ў яго сродкі. Имеется несколько ям для хранения кормов. Значит, корма закладываем, тоже как бы кормимся сами. На данный момент 4 ямы, а всего предусмотрено на 6 ям. Есть склад для хранения комбикормов. Он закрытого типа, то доставляется комбикорма и там хранятся, чтобы не под открытым небом, как бы сказать, чтобы это тоже немаловажный факт. Металургія і жывёлагадоўля. Здавалася б, розныя сферы, але ў Жлобінскім раёне яны працуюць у адной звязцы. Гэты комплекс вынік шэфства беларускага металургічнага завода. Падобная кааперацыя той самы шлях, на якім не раз акцэнтаваў увагу прэзідэнт. Горадаўтваральныя прадпрыемствы сёння выступаюць лакаматывамі не толькі ў сваіх цэхах, але і ў полі. Такая падтрымка дазваляе аграрыям будаваць палацы для пагалоўя, а заводу бачыць плён сваіх інвестыцый на сталах жыхароў усёй краіны. Промышленные предприятия сегодня должны помогать сельскому хозяйству, и в любом случае это в рамках той же программы развития Гомельской области, в развитии сельского хозяйства это решение было принято, было поддержано и руководством области, губернатором, и в том числе мы были включены в ту же программу, которую утвердил и глава государства в части строительства данных комплексов. Поэтому мы здесь не ставим задачу, что эта ферма поможет нас в каких-то показателях, а наоборот, мы считаем, что это какой-то определенный вклад промышленного предприятия именно в развитии сельского хозяйства нашего региона, нашей страны. Комплекс у папаратным агра працяг вялікага марафону будаўніцтва. Да 2030 года ў Гомельскай вобласці плануюць адкрыць каля 30 аналагічных сучасных малочна-таварных комплексаў. Тацяна Піменёнкава, Уладзіслаў Казлоў, тэлерадыёкампанія «Гомель».